Сёння хацелася б перайсці ад агульных развагаў пра беларускі тэкст, пра тэкст аб Беларусі, да канкрэтных прыкладаў. І я б назвала гэтае відэа так: 5 асноўных тэкстаў пра Беларусь. Гэта будзе 2 тэксты пра скрыжаванне, 2 тэксты пра балаты і 1 пра горад. Чаму менавіта гэтыя 5 тэкстаў трапілі ў пералік і чаму я лічу іх must-have пры гутарцы пра агульны гіпертэкст беларускі? Таму што прастора гэтых тэкстаў, хранатоп, які ў іх рэалізаваны, ён адлюстроўвае вось гэтае агульнае разуменне Беларусі як з'явы, як геаграфіі разам з гісторыяй і разам з развіццём думкі пра гэтую прастору і пра часы, у якіх яна знаходзіцца. І гэта ёсць такі 5 розных, але агульных сістэм каардынатаў, у якіх, мне падаецца, мы і мусім разважаць пра тую краіну, якая ўрэшце-рэшт склалася ў нашай свядомасці, альбо мусіць скласца, альбо можа скласца. Усе гэтыя 5 тэкстаў, у кожным з іх можна знайсці вельмі добра прапісаную, добра прапрацаваную вось якраз гэтую сістэму каардынатаў, вельмі выразную геаграфічна прастору, якая сама становіцца рухавіком сюжэтаў. Тыя сюжэты, якія разгортваюцца ў гэтых тэкстах, магчымыя толькі там і магчымыя менавіта таму, што прастора дыктуе сабой развіццё падзей. Гэта такая ўласцівасць мыслення пра Беларусь, абавязковы ўлік геаграфіі, абавязковы ўлік прасторавых характарыстык. І мне падаецца, калі мы разважаем пра Беларусь, ідэнтыфікуемся, ідэнтыфікуем з'явы альбо падзеі, як выразна беларускія рэакцыі на гэтыя падзеі, як выразна беларускія, мы ўсе мусім такім ці іншым чынам мець на ўвазе гэтыя сістэмы каардынатныя, прасторавыя, якія склалі нашы пісьменнікі. Не кожны з іх ставіць перад сабой такую мэту. Уявіць Беларусь як сістэму звязаных кропак адліку. Далёка не кожны мае на ўвазе стварыць тэкст як тэкст непасрэдна пра Беларусь. Але ў гэтых 5 буйных празаічных творах аўтарам гэта, на мой погляд, удалося. І першы такі тэкст — гэта «Пошукі будучыні» Кузьмы Чорнага. Гэта апошні напісаны ім раман. Ён фактычна не скончаны, то бок ён бы яшчэ меў літаратурную апрацоўку, безумоўна. Чорны пісаў яго доўга, і у тым ліку падчас вайны ён разважаў над ім у тым ліку і ў тыя апошнія дні, якія ён праводзіў у закутку адміністрацыйнага будынку, дзе яму далі кут, калі ў Менск вярталіся беларусы пасля вызвалення у 43-44 годзе. І гэта мусіў стаць ягоны асноўны тэкст на шляху разважанняў над тым, што ёсць Беларусь, і над тым, што ёсць вось гэтая краіна і як у ёй жыць, якія ёсць магчымасці для чалавечых лёсавых стратэгій. Не буду казаць пра ўвесь раман, ён вялікі, там вельмі шмат пытанняў, там вельмі шмат заканамернасцяў, вельмі шмат такіх назіранняў за гісторыяй, за лёсамі, але нас цікавіць прастора найперш. Прастора пошукаў будучыні — гэта скрыжаванне дарог, Одна дорога вядзе з загаду на ўсход,
другая дарога вядзе з поўдня на поўнач, яны перакрыжоўваюцца, побач вёска, якая выходзіць на гэтае скрыжаванне сваімі агародамі, палямі, вялікімі кавалкамі і недалёка каля вёскі могілкі. Гэта настолькі класічная прастора, у якой можа разгарнуцца любы беларускі сюжэт, бо гэта абсалютна дакладна ухопленая своеасаблівасць беларускай геаграфіі. Гэта краіна на скрыжаванні, гэта краіна, праз якую ўвесь час коцяцца гістарычныя падзеі, людскія мэты, туды-сюды ходзяць вайскоўцы, з аднаго боку ў другі, а потым назад. Туды-сюды коцяцца бясконцыя калоны бежанцаў, а потым вяртанцаў. Гэта скрыжаванне, на якім можа сустрэцца калона арыштантаў і калона вайскоўцаў, калона бежанцаў і калона акупантаў. Гэта месца, на якім ніхто не ведае, куды ісці. Гэта месца, з якога пэўнае выйсце, гэта альбо на поле, на якім дасыхае бульбоўнік, альбо на могілкі, дзе героі перыядычна то хаваюцца, то сустракаюцца, то хаваюць сваіх блізкіх, то прыходзяць да іх. Ну, то бок, гэта такая вельмі насычаная прастора. І гэта месца, дзе на вось гэтым менавіта такім юру гістарычным і геаграфічным людзі спрабуюць вырошчваць сабе хлеб. Я не ведаю, як больш уяўна і больш дакладна апісаць канструкцыю любой беларускай біяграфіі. Канкрэтна чалавека, і неважна, ён творца, альбо ён рабочы, альбо ён вандроўнік, альбо ён проста сабе чалавек, які жыве сваё маленькае жыццё. І ў гэтым сэнсе пошукі будучыні, якія маюць вельмі напружаны сюжэт, напружаныя сюжэтныя лініі, якія разгортваюцца і ўвесь час сходзяцца абратна на гэтым крыжаванні. Увесь час яны там, калі ты хочаш разблытаць тое, што адбываецца, трэба вярнуцца на скрыжаванне і з яго зноў пачынаць свой шлях, але абіраць ужо адзін з 4 бакоў і ўрэшце-рэшт ты паўсюд сходзіш. Гэта такі космас, арганізаваны вакол крыжа, гэта менавіта наш беларускі космас. Другі тэкст «Знак бяды» Васіля Быкова, які зноў па школьнай традыцыі мы лічым тэкстам пра вайну, он не пра вайну. Перадапошняя вайна, там гэта як бы такая фактурная частка, але яна абраная Быкавым як фон, на якім можна спасцігнуць чалавека і чалавечае жыццё. То бок не ёсць мэтай апісаць вайну, а ёсць мэтай даць героям раскрыцца максімальна. Гэта па-першае. Па-другое, у знаку бяды не толькі вайна ёсць гістарычным фонам, там і рэвалюцыя, калектывізацыя, беларусізацыя, будаўніцтва новай Беларусі. І у апошнім радку развагі пра будучыню, мы яшчэ пра яго пагаворым. Але зноў жа звернем увагу на прастору, на якім адбываецца дзеянне. Знак бяды пачынаецца з уступа. Уступ гэты ёсць пейзажам, апісаннем менавіта геаграфічнай прасторы, і яна вельмі сімвалічная. Увогуле, знак бяды – гэта цалкам такая, як бы, хрэстаматыя сімвалаў, якімі мы можам карыстацца, кажучы пра Беларусь. Такія мемы, вельмі канцэнтраваныя адзінкі культурнай беларускай інфармацыі. Дык вось, дзе ж знаходзяцца гэты хутар Ехімоўшчына, в якім жывуць Пятроўка Сцепаніда, у якім развіваецца, уласна кажучы, падзеі. Гэта хутар, які стаіць пры вялікай дарозе. Дарога вядзе з горада ў мястэчка. Зноў жа, вось гэтая ідэя скразняка, які праходзіць праз чалавечае жыццё. Па гэтай дарозе ўвесь час ідуць
альбо войскі, альбо бежанцы, альбо тыя, хто адступае, альбо тыя, хто наступае. Людзі едуць у горад, з гораду, в мястэчка, з мястэчка. І ім, па вялікім рахунку, гэты хутар, ён ім не патрэбны сам па сабе. Таму што ён маленькі, і там, немагчыма свае амбіцыі рэалізоўваць. Але на гэтым хутары вельмі чыстая, смачная вада, дамок, у якім можна спыніцца і паесці, і абрабаваць гаспадароў, і сад, у якім заўсёды ёсць спажыва. Вось вам зноў жа метафарычнае апісанне таго, як чалавек знутры Беларусі ўспрымае тую зямлю, на якой ён жыве. Побач узгорак, на гэтым узгорку поля, вельмі цяжкое, на якім вельмі цяжка працаваць. І па гэтаму гаспадары Яхімоўшчыны пры сабе далі яму мянушку Галгофа. І на гэтай Галгофе цяжка працуюць Пятрок і Сцепаніда. Калі зноў жа мы вернемся да ўступа і вспомнім, што яшчэ ёсць у Яхімоўшчыне, мы яе сустракаем на першай старонцы, як ужо месца былога хутару, бо ён загарэў, і там нічога больш няма, ёсць абпаленая груша. І засталіся каменныя прыступкі і куст шыпшыны. Быкаў піша знак бяды ўжо пазней за дубоўку. Ужо дубоўкавы вобраз шыпшыны – гэта ўжо традыцыя, гэта ўжо такі ясна чытэльны і зразумелы вобраз Беларусі, краіны такой небяспечнай, цяжкой прыгажосці, таму што шыпшына колецца і мае дзіды. І калі мы падумаем, чым ёсць імёны герояў Пятрок, як мы памятаем, і я назову цябе Пётр, і ты будзеш камень, на якім я пабудую свой храм. Пётр, уласна кажучы, гэта і ёсць камень, гэта і ёсць каменныя прыступкі, якія засталіся ад Яхімоўшчыны пасля апошняга вогнішча. І Сцепаніда, Стефанія, Стефанас. Стефанас – это вянец, не вянок, сплецены з кветачак, а гэта менавіта вянец, сплецены з калючай кветкі, шыпшына. І вось гэтыя прыступкі і шыпшына, Пятрок і Сцепаніда, праз усе вогнішчы застаюцца на сваёй зямлі сапраўднымі гаспадарамі побач са сваёй Галгофай. Вось такую сістэму каардынатаў закладае нам Быкаў. Менавіта ў гэтым у агульным сэнсе ён бачыць знак бяды, таму што жыць у такой прасторы заўсёды будзе няпроста. І у быкаўскім экзістэнцыяльным такім разуменні не толькі няпроста, але і трагічна. І праз увесь знак бяды ідзе вось гэтыя аўтарскія развагі аб тым, а як жыць? Ці падбудоўвацца пад рэальнасць, як спрабуе гэта зрабіць Пятрок? Ці змагацца з ёй кожную хвіліну, проста нават разумеючы, што перамогі не будзе, як гэта робіць Сцепаніда? Ці спрабаваць перад кожным акупантам здымаць шапку, ці хаваць у лесе свайго прасючка і спрабаваць неяк так выгадаваць сабе шчаслівую будучыню вось такім партызанскім чынам. І Быкаў увогуле вялікі беларускі песіміст, і завяршае ён падзеі знака бяды, завяршае ён сваю аповесць зноў жа пейзажам. Гэта ўжо няма вайны, гэта поле, Галгофа, яна ўжо належыць калгасу, там працуюць трактары, узлесак, кустоўе. І пад гэтым кустом схаваная бомба, якую калісьці Сцепаніда несла, каб взарваць немцаў на хутары, але не паспела скарыстацца і згарэла. І гэтую бомбу прыхавала ў кустах. І апошняя фраза знака бяды, а бомба на пагорку чакае сваёй пары. Якой пары чакае гэтая бомба? Калі настане яе пара, альбо яе выверне трактар, альбо яе знойдуць дзеці і кінуць вогнішча, альбо яна ў нейкі абсалютна незразумелы і некантраляваны чалавекам час
взорвецца, альбо яна не спрацуе і будзе ляжаць жалезам у гэтых кустах, надзейна схаваная сцепанідай. На гэта ўсё адказаў Быкаў не дае, але ў гэтую прастору выразна беларускую скрыжаванне, вада, яблыкі, все просто про нас. Можна на пакеты, на мерч беларускі размяшчаць. Ён пакідае гэтую бомбу пад беларускай Галгофай з папярэджаннем, што яна будзе чакаць сваёй пары. Калі чытаць знак бяды менавіта як тэкст пра беларускую прастору, якая кіруе нашымі усімі сюжэтамі, то мы шмат што зразумеем пра Беларусь і шмат што зразумеем пра тое, чаму тут адбываецца ўсё так, як ёсць у сістэме быкаўскіх каардынат. Наступныя два тэксты – гэта тэксты балотныя. Балота – яшчэ адна уласна наша прастора в рэальнасці, геаграфічна і культуралагічна. Гэта, безумоўна, людзі на балоце Мележа. Тэкст, які акрамя вось гэтай прасторы, балота, закрытая з усіх бакоў, у гэтым ёсць плюс, у гэтым ёсць мінус, скажам так, не мастацкай тэрміналогіі. Балота, якое вельмі моцна захоўвае рэчы у сваім нязменным стане, але адначасова ніколі не бывае адным і тым жа. І вось гэтыя людскія лёсы, якія вельмі моцна залежаць ад гэтай адначасовай замкнёнасці і няпэўнасці. Гэта таксама беларускае светаадчуванне, не взятае, прыдуманае кімсьці, а успрынятае з рэальнасці, перасэнсаванае як момант самаідэнтыфікацыйны. Людзі, якія дзейнічаюць у Мележа, гэта людзі менавіта з балота. У іх такая сістэма каардынатаў, для іх самае важнае гэта альбо кавалак зямлі. Мы памятаем, што Васіль Дзятлік не гатовы змагацца за каханне, не гатовы змагацца за каханую, але гатовы сярод ночы ўскочыць і босым бегчы, калі высвятляецца, што можна яшчэ кавалак зямлі прыхапіць. І гэта Ганна, якая спрабуе ўцячы, якая спрабуе адмовіцца ад гэтай балотнай сваёй спадчыны, але ўвесь час усё адно дзейнічае як чалавек, які нарадзіўся вось у гэтай замкнёнай прасторы, якому цяжка пашырыцца, якому цяжка ўспрыняць іншы свет як свет магчымасцяў. Менавіта вось гэтае спалучэнне, фактычна такое ж скрыжаванне толькі ў галаве паміж замкнёным і няпэўным, паміж аднолькавым і кожную хвіліну розным, паміж закрытасцю ад свету і адначасова адкрытасцю таму, што адбываецца навокал, таму што абароны няма, немагчыма ні збегчы, ні кінуць гэтае месца, і ўсе шляхі адрэзаныя. Менавіта гэта становіцца такімі ўласцівасцямі непераадольнымі, якія вызначаюць чалавечы лёс і магчымыя стратэгіі, абмяжоўваюць яго як балота навокал, заўсёды абмяжоўвае тыя хаты, якія стаяць на востраве. Крыху па-іншаму, але гэтак жа сама драматычна вырашаецца гэтая прасторавая тэма у рамане Евы Віжнавец «Па што ідзеш, воўча». У гэтым свежым, нядаўнім, але вельмі класічным па пабудове і па значэнні сваім тэксце, які зноў жа перасэнсоўвае і зноў жа ставіць тыя самыя пытанні, як жыць у гэтых варунках балотнай няпэўнасці, балотнай замкнёнасці, інтравертнасці, але і адначасова усеабдымнасці, таму што ўсё
зло света і ўсё добро света. Яно ўсё в балоце канцэнтруецца, захоўваецца і нікуды не сыходзіць. Яно там заўсёды ёсць. Балота, якое ёсць прастора і рамана «Па што ідзеш воўча», яно якраз раскрываецца менавіта вось гэтай сваёй уласцівасці захоўваць всё, мець у сабе всё. Нішто нікуды не знікае ў балоце. Нішто ніколі не перастае быць існым, нішто ніколі не перастае ўплываць. І гэта з аднаго боку магчымасць для герояў захоўваць нейкія стратэгіі, якія дапамагалі тым, хто жыў тут раней, ці мець шырокія ступакі, да, якімі ты можаш хадзіць па балоце у жыхароў гэтых месцаў, шырокія ступакі, то бок ужо біялагічныя змены адбыліся. Але адначасова гэта немагчымасць сысці ад сваіх зданняў, немагчымасць сысці ад тых праклёнаў, якія віселі яшчэ над тваімі продкамі і будуць вісець і над табой, таму што ты рэалізуеш тыя ж самыя праграмы, таму што выйсці з гэтага балота немагчыма. І вельмі цікава назіраць, як за 200 год вось гэты прыгожы, зіхоткі, пераліўны свет пана Тадэвуша Міцкевічава з галавы дзяды, альбо Райсан Кульбака, як он пераўтвараецца у ваўка, адна шарсцінка залатая, адна сярэбраная, які сустракаецца на гэтых балотных сцежках, і як вось гэты непарыўна звязаны мір рэальнасці і нерэальнасці, калі рэальнасць здаецца больш алагічнай, больш незразумелай менавіта гуманітарна, чым штосьці прыдуманае, да, чым вот эти сны розума, якія нараджаюць пачвараў. Як прыгожы свет тых паэм мадыфікуецца, пераўтвараецца, пераасэнсоўваецца у вельмі яркім, вельмі уяўным і вельмі вусцішным свеце, які ствараецца у рамане «Па што ідзеш воўча». Гэта ўсё адзін і той жа тэкст, які пішацца пра адну і тую ж зямлю, але бясконцая колькасць паўтораў, але немагчымасць выйсці з гэтага балота. Альбо адчуванне сваіх шырокіх ступакоў, нават калі ты ходзіш па гарадскіх вуліцах, а ногі ў цябе зробленыя для таго, каб хадзіць па зямлі, гэта ўсё ўспрымаецца як той праклён, ад якога фактычна ты не пазбавішся, бо праклёны, якія вісяць над балотнымі людзьмі, ведзьмамі, як у выпадку з Евай Вішнавец з раманам «Па што ідзеш воўча», гэта гісторыя таксама не завяршаецца. Гэта тая самая бомба, якая чакае сваёй пары у Быкава. Гэтыя 4 тэксты, яны пра адно і тое ж, толькі разнымі словамі. І пакуль што гэтыя мастацкія сусветы застаюцца закрытымі, закальцаванымі. Ніводны з аўтараў не пабачыў выйсця з гэтай прасторы. І, адпаведна, наступная літаратура, яна мусіць неяк адрэфлексаваць гэты досвед і неяк падумаць пра тое, а што будзе, да? А што нам рабіць? Можа, выкапаць эту бомбу і размініраваць, можа, нейкім чынам там заасфальціраваць балота, ну, не ведаю, нейкія канструктыўныя такія ідэі, якія мы чыталі прыкладам у Дубоўкі, дубоўкава пакалення. Пакуль што беларускі тэкст, ён закальцаваны сам на сабе, дастаткова спасцігнуўшы абставіны свайго існавання, дастаткова зразумеўшы, якая краіна дасталася яму для рэфлексіі мастацкай, але недастаткова разумеючы, што з гэтым рабіць так, каб быць шчаслівым, не правальвацца ў рамантычную мару пра патрыархальную Беларусь, не закальцоўваць свой лёс вакол балотнай зямлі, шукаць выйсця, шукаць іншых шляхоў, як пісаў Канчэўскі. І ў нейкім сэнсе
выйсце паказвае пяты тэкст гарадскі, тэкст, у якім таксама сфармаваная беларуская прастора, яна ўжо вельмі добра прапісаная там і сапраўды прэтэндуе на тое, каб стаць трэцім вымярэннем пасля скрыжавання і балота. Гэта прастора кавярні у рамане Ігора Бабкова «Хвілінка», гідройцаўскім рамане, адным з самых цікавых раманаў пра Менск і пра тое, якімі вачыма можна пабачыць Менск, калі ён бачыцца менавіта сэрцам Беларусі, скажам так, пафасна, хаця для гэтага рамана пафас стылістыка не ўласцівая. Што гэта за прастора? Калі там мы мелі скрыжаванне, тут мы мелі балота, гэта эпічныя, такія культурныя, ёмістыя сімвалы, лёгка чытэльныя ўжо на сёння, якія лёгка накладаюцца на гісторыю і геаграфію, то прастора «Хвілінкі» – гэта кавярня. Кавярня па канкрэтным адрасе, праспект Незалежнасці 22. Гэта кавярня, акно якой выходзіць на тэатр Янкі Купалы і на сквер. І уласцівасцю своеасаблівай гэтай прасторы з'яўляецца тое, што той, хто глядзіць у гэтае вакно, ён можа глядзець, перад ім праходзіць час незаўважна, то бок ён можа прагледзець там 200 гадоў і паспець выпіць чашку кавы за гэты час, кубак кавы. У гэтай прасторы працуе незвычайны бармен, гаспадар гэтай прасторы. Завуць яго Леа альбо Лявон для сяброў. І вельмі важна для разумення вось гэтай сістэмы каардынат, якія выбудоўваюцца ў «Хвілінцы», уласцівасці гэтага бармена. У цэнтры гэтай цырымоніі быў Леа, вялікі Леа. Можна было, канешне, звяртацца да яго Лявон, а некаторыя старыя наведвальнікі адважваліся нават на Лёню. Это вот ситуация с Микитом Зноском, да, который сегодня Знасилов, завтра Знасилович, а послезаўтра Зносак. Па-сяброўску амаль пяшчотна, але для нас, пачаткоўцаў, ён быў Леа, легендарны Леа. Гэта быў той самы Леа, які пераканаў Скарыну перабрацца з мілай утульнай Прагі ў Вільню да мамонічаў, і які пераклаў і патлумачыў яму некаторыя цьмяныя месцы Бібліі са стараарамейскай. Той самы, які склаў кампанію рычы ў ягоным падарожжы ў Кітай, а потым дасылаў разгорнутыя справаздачы па-кітайску віленскім і езуітам. Той самы, які прытуліў да Ленга Хадакоўска падчас напісання ягонай славяншчыны перад хрысціянствам, а потым дапамагаў Міцкевічу ў Парыжы з ідэямі і матэрыяламі. Вось гэтая беларуская ўсеабдымнасць, ўсеўключанасць, вось гэтае ўменне жыць паміж сусветамі, вбіраючы ў сябе ўсё і не набываючы пры гэтым дакладнай формы, дзе адгукаецца нам Канчэўскі са сваімі няпэўнымі формамі. Гэта ўсё фармуе прастору «Хвілінкі». І змест, і сюжэт, уласна кажучы, і тое, што сістэма падзей, якая на гэтай прасторы адбываецца, яна, з аднаго боку, нічым не адрозніваецца ад сюжэтнай сістэмы раманаў пра скрыжаванне ці пра балаты. Увесь час пра гэтую прастору дзьмуць гістарычныя скрызнякі. Увесь час праз яе ходзяць туды-сюды людзі, якія нібыта не тут мусяць спыніцца, якія тут на хвілінку ў гэтай кавярні. Але менавіта яна і ёсць прасторай спасціжэння. Гэта вельмі беларускі ракурс, які гэтым разам засвойвае прастору горада, які гэтым разам засвойвае прастору кавярні. І праз яго, праз гэты ракурс зноў счытваецца нашае драматычнае ўменне быць усім і нікім, быць канкрэтна тут і нідзе, быць у пэўнай кропцы прасторы і адначасова мець максімальную няпэўнасць у ёй і ніколі не быць упэўненым у тым,
што праз 5 хвілін усё будзе добра. Я думаю, што калі мы знойдзем выйсце з гэтых тэкстаў, мы пойдзем рушыць далей у гэтым нашым вечным, адвечным, любым для нас і цяжкім тэкстам пра Беларусь.